Імя Казіміра Чарноўскага, беларускага шляхціча, плезняволенага і самавука інжынера магло назаўжды згубіцца ў гісторыі. Аднак менавіта ён стаў аўтарам аднаго з першых праектаў падводнай лодкі ў расійскай імперіі. Можна дакладна сказаць, што ён заклаў аснову для будучых дасягненняў у суднабудаванні. І ўсё гэта ён зрабіў з турэмнай камеры. Мяне зовут Настя, гэта палатно. Расказваю вам пра праект падводнай лодкі Казіміра Чарноўскага. Казімір Чарноўскі нарадзіўся ў Ігуменскім павеце Мінскай губерніі. Цяпер гэта Чэрвеньскі раён у 1791 годзе. Сям'я Чарноўскага была небагатай, але шляхецкай. Яго дзяцінства прайшло сярод кніг, чарцяжоў і мапаў у вывучэнні замежных моваў. З дзяцінства хлопчык захапляўся тэхнікай, механікай і архітэктурай, а яшчэ марыў пра свабоду, чалавечую і навуковую. Аднак падзеі, што адбываліся ў той час, хутка змянілі яго жыццё. У 1821 годзе Чарноўскі далучыўся да падпольнай арганізацыі «Нацыянальнае патрыятычнае таварыства», якая спадзявалася аднавіць Рэч Паспалітую. Яшчэ праз некалькі гадоў прадаў бацькоўскую спадчыну і выдаткаў гэтыя грошы на дзейнасць арганізацыі. У 1829 годзе яго арыштавалі як студэнта медыка-хірургічнай акадэміі ў Санкт-Петербургу. Ён знаходзіўся за кратамі ў Петрапаўлаўскай крэпасці. Затым яго перавялі ў Шліссельбургскую крэпасць. Менавіта там нарадзіўся праект, які мог змяніць ход ваенна-марской гісторыі. Казімір Чарноўскі знаходзіўся ў адзіночнай камеры, таму вырашыў праводзіць час у ізаляцыі з сэнсам. Ён прапанаваў імператору Мікалаю I пабудаваць падводную лодку. Імператар, на дзіва, зацікавіўся ідэяй. Даручыў ваеннаму інжынеру Пятру Базену ацаніць праект. Аднак тут пачаліся праблемы. Камендант не рызыкаваў даваць вязню ні паперу, ні чарцёжныя інструменты, бо баяўся, што арыштант выкарыстае ўсё гэта як зброю. Першую версію праекта Чарноўскі рабіў з галавы, без належнай дакументацыі і тэхнічнай літаратуры. Ён прапанаваў імператару зрабіць праект падлодкі за 40 дзён, а падлодку з гарматамі за 60 дзён. Субмарына павінна была быць жалеза ці медзі з цыліндрычным корпусам, рубкай і перыскопам. Дарэчы, перыскопам актыўна пачнуць карыстацца толькі праз 25 гадоў. Лодка Чарноўскага мела механізм для апускання і ўсплывання, 14 пар вёслаў, як рухавік, і нават зброю, гарматы і міны. Пётр Базен высока ацаніў праект Чарноўскага, але пазней паставіўся да яго больш асцярожна. Ён заявіў, што ў аўтара багатая фантазія, а яго праекту бракуе тэхнічнай адукацыі. І пра Чарноўскага забыліся. Праз некалькі гадоў тэхнічныя рашэнні выкарыстаў іншы вынаходнік, таксама ураджэнец Беларусі, генерал Карл Шыльдер, якога гісторыя ўжо не абмінула. Вось яго і называюць стваральнікам першай у Расіі металічнай падводнай лодкі. Казіміра Чарноўскага не толькі не рэабілітавалі, але накіравалі ў ссылку за ўдзел у падрыхтоўцы паўстання. Спачатку яго адправілі ў Архангельск, дзе ён працаваў у будаўнічай камісіі. Цікава, што нават у ссылцы ён не адмовіўся ад сваіх палітычных поглядаў і нават займаўся падрыхтоўкай паўстання. У 1839 годзе Чарноўскага зноў арыштавалі. Яго накіравалі ў ссылку ў Сарапулу, Вятскую губерню пад строгі нагляд паліцыі. Там, у невядомасці і беднасці, ён памёр 27 кастрычніка 1847 года. Падчас ссылкі ён больш не займаўся праектам падводнай лодкі. Вынаходніцтва Чарноўскага аказалася пахаваным у архівах, а імя сцёртым з памяці. Толькі ў мінулым стагоддзі стала вядома пра ўраджэнца Беларусі, які змог у турме стварыць праект падводнай лодкі. Праект падлодкі Казіміра Чарноўскага захоўваецца ў Нацыянальным гістарычным музеі Беларусі. Казіміра Чарноўскага імперыя хацела зламаць турмой і ссылкай, а пасля забыць. А ён пакінуў пасля сябе ідэю, што апярэдзіла час. У адзіночнай камеры, без нармальных інструментаў і тэхнічнай літаратуры беларус стварыў праект падводнай лодкі. Яго імя доўга хавалася ў архівах, а слава дасталася іншым. Але сёння мы можам вярнуць Чарноўскага ў нашу агульную памяць як чалавека, які даказаў, што свабодная думка можа нарадзіцца нават за кратамі. Калі вам спадабалася гэта відэа, абавязкова стаўце падабайкі. Падпісвайцеся на канал і пакідайце каментарыі. Ці чулі вы раней пра беларускага шляхціца, які прыдумаў падлодку ў турме?